Як прайшла сустрэча вызваленых палітвязняў у Вільні? Колькі грошаў ужо сабралі беларусы на падтрымку былых зняволеных? І дзе ў Менску бачылі Анжэліку Мельнікову? Пра гэта і не толькі ў выданні кароткіх навінаў. Вітаю. До канца гэтага года ўдасца вызваліць усіх палітычных зняволеных у Беларусі. Такое меркаванне спецпасланнік прэзідэнта США ў справе нашай краіны Джон Кол выказаў інтэрв'ю сваёй жонцы, журналістцы тэлеканалу Newsmax Грэці Ван Састерен. Палітык, які напярэдадні прыбыў у Менск і сустрэўся з Лукашэнкам, пацвердзіў, што з 250 асобаў, вызваленых 19 сакавіка, 235 засталіся ў Беларусі. Паводле яго, такога выніку ўдалося дабіцца шляхам досыць жорсткіх перамоваў з уладамі ў Менску. А 15 палітвязняў, якіх вывезлі ў Літву, гэта грамадзяне іншых краінаў ці вядомыя асобы. Таксама Джон Кол заявіў, што спрабуе наладзіць дачыненні паміж афіцыйнымі Менскам і Вільню, а менавіта вырашыць пытанні з метэазондамі і, цытата, дробнымі праблемамі, што ператварыліся ў вялікія. Тым часам у Вільні сустрэць мікрааўтобус з 15 вызваленымі асобамі, якіх прымусова вывезлі з краіны, прыйшлі беларускія палітыкі. Былыя палітзняволеныя, праваабаронцы, прадстаўнікі медыяў і звычайна беларусы. Паразмаўляць са СМІ па прыездзе пагадзіліся толькі 5. У тым ліку наша калежанка Кацярына Андрэева і праваабаронца Валянцін Стэфановіч. Я спадзяюся, што працягнецца вызваленне людзей, працягнецца гэты працэс, працягнуцца перамовы, якія дазваляюць людзям выходзіць на волю. На вялікі жаль, мой муж, журналіст Ігор Ільяш, застаецца на сённяшні дзень у калоніі, і гэта вельмі балюча для мяне. Я думаю, што ягонае вызваленне будзе справай майго жыцця ў найбліжэйшы час. Нам надзелі на галаву шапкі, каб мы нічога не бачылі, кайданкі. У такім выглядзе мы ехалі з Магілёва ў Менск і прыехалі ў СІЗА на новы СІЗА. Я нават не ведаў, куды я прыехаў. Я потым зразумеў, што это СІЗА. Ну і там, уже па іх дзеяннях я зразумеў, што, відаць, будуць вывозіць, таму што нас пазабіралі турэмныя рэчы, боты мае забралі, красоўкі новыя выдалі, бачыце, якія прывозілі. То вам далі? Фонд салідарнасці «Байсол» працягвае экстраны збор для вызваленых напярэдадні ў Беларусі асобаў. Станам на 10-ю раніцы было сабрана ўжо больш за 51 000 еўраў. Мэтою ж былі 250 000 еўраў. Збор будзе актыўны да 31 сакавіка, пасля чаго пачнуцца выплаты. Заяўкі ад вызваленых «Байсол» будзе прымаць да канца жніўня. Як паведамілі ў фондзе, мэта выплаціць як меней 1000 еўраў кожнаму і кожнай у межах праграмы падтрымкі палітзняволеных і вызваленых. Арганізатары настойліва напамінаюць пра бяспеку. Падтрымаць збор можна праз сайт фонду, але катэгарычна забаронена выкарыстоўваць для гэтага беларускія ці расійскія банкаўскія карткі, каб пазбегчы пераследу з боку сілавікоў. У той жа дзень, калі ў Беларусі вызвалілі 250 асобаў, у сеціве раптоўна з'явілася інфармацыя пра зніклую спікерку каардынацыйнай рады Анжэліку Мельнікову. Яе нібыта заўважылі ў Менскай сілоўні. Скрыншоты фота апублікаваў украінскі блогер Балаган Оф. Маўляў, здымкі даслаў падпісальнік, а сам ён вагаўся 2 дні, бо не быў упэўнены ў іх сапраўднасці. Як адзначае выданне Reform News, выявы зробленыя ў зале «Усход», што адкрылася летась у студзені, а таму не могуць быць старымі. Таксама журналісты разгледзелі тату, падобнае да таго, што было ў Мельнікавай. Да і адзначылі, што калі хтосьці і зрабіў фота зніклай спікеркі з выяваў іншага чалавека, то зрабіў гэта з увагаю да дэталяў. На скрыншотах можна пабачыць крыніцу інстаграм-аккаунт фітнес-трэнеркі сілоўні Галіны Казанцевай. Выданне «Інсайдер» спрабавала звязацца з ёй праз іншага трэнера, але той адзначыў, што жанчына не можа размаўляць. У сваю чаргу журналісты Еўрарадыё ананімна тэлефанавалі ў клуб, але там заверылі, кліенткі з імём Анжэліка Мельнікова ў іх няма. Лукашенка нарэшце звольніў чыноўніка, якога затрымалі за хабарніцтва. Напярэдадні кіраўнік Беларусі падпісаў указ пра звальненне Сергея Масляка з пасады міністра прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. У паведамленні прэс-службы Лукашэнкі адзначана, што пастанова прынятая. Цытата, у сувязі са здзяйсненнем правіны несумяшчальнай дзяржаўнай і грамадзянскай службай. Пра тое, што Сергей Масляк утрымліваецца ў СІЗА за хабарніцтва, Лукашенка заявіў падчас нарады 12 сакавіка. Ды адзначыў, што таго ўзялі з доказамі злачынства. Калі дакладна затрымалі Масляка, невядома, але яшчэ 7 сакавіка цяпер ужо былы міністр удзельнічаў у менскай лыжні.
У Калінкавічах на пажары ўратавалі двух пенсіянераў. Загаранне адбылося ў іхнай кватэры ў двухпавярховым будынку на вуліцы Міра, паведамілі ў Міністэрстве надзвычайных сітуацыяў. На месцы здарэння працавалі 4 адзінкі тэхнікі. Пры аглядзе кватэры ратаўнікі знайшлі мужчыну, ён ляжаў на балконе, і жанчыну, гаспадыню кватэры, якая была ў іншым пакоі. Ім надзелі спецыяльныя маскі і вывелі на двор, дзе перадалі медыкам. Цяпер адмыслоўцы вызначаюць прычыну пажару. Яшчэ адно загаранне адбылося у Віцебску на Велікалуцкім тракце. Гарэла прыбудова да крамы, у якой захоўвалі рэчы. На момант пажару ўнутры нікога не было. Жыхарцы Віцебску Марыі, якая страціла дзіця на 25-м тыдні цяжарнасці, усё ж выплаціць дапамогу на пахаванне. Раней ёй адмовілі, спасылаўшыся на нібыта недастатковы тэрмін плода – менш за 197 дзён. Аднак пасля таго, як гісторыя разышлася ў садсетках, сітуацыя змянілася. Да шматдзетнай маці прыехалі працаўнікі сацыяльнай службы і дапамаглі аформіць неабходныя дакументы. Як высветлілася, паводле заканадаўства, права на выплату ўзнікае ўжо пасля 154 дзён цяжарнасці. І гэтае правіла дзейнічае па ўсёй краіне, а не толькі ў Менску. Кляшчы актывізуюцца. У Беларусі з пачатку года зарэгістравалі 5 укусаў крывасмоку. Паведамілі дзяржаўнай кампаніі «Белта» ў Рэспубліканскім цэнтры гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя. Адмыслоўцы канстатавалі, што сезон кляшчоў ужо можна лічыць распачатым, бо апошнія тыдні ў Беларусі усталявалася стабільная сярэднясодневая тэмпература каля плюс 5 градусаў. А такое надвор'е спрыяе заўважнаму росту актыўнасці кляшчоў. Медыкі нагадваюць пра захады прафілактыкі перад паходам у лес ці парк. Калі ж клеш усё ж такі ўкусіў, то яго неабходна неадкладна выдаліць, апрацаваць месца антысептыкам і звярнуцца па медычную дапамогу ў першыя 72 гадзіны. Арганізатары музычнага фестывалю «Літбір» аб'явілі пра адмену сёлетняй імпрэзы. У тэлеграм-акаунце прычыну такога рашэння яны патлумачылі агульнай фармулёўкай. З сумам і шкадаваннем паведамляем, што фестываль «Літбір» сёлета не адбудзецца. Мы шчыра спадзяёмся на сустрэчу ў будучыні і будзем радыя бачыць вас на іншых фестывальных пляцоўках і летніх актыўнасцях з Лідскім. Як прынята гаварыць у такіх выпадках, фестываль не адбудзецца з прычынаў, якія ад нас не залежаць. Раней пра адмену аб'явілі фестывалі «Востраў» у Нясвіжы і «Сонцастаянне» ў Пружанах. Прычыною стала новая пастанова Савету міністраў, згодна з якой арганізатары ўсіх культурна-відовішчных імпрэзаў мусяць быць зарэгістраваныя ў спецыяльным рэестры. У іншым выпадку арганізацыя канцэртаў з удзелам замежных артыстаў немагчымая. Фестываль «Літбір» праводзіўся з 2015 года. Open Air збіраў штогод дзесяткі тысяч удзельнікаў. Але ў 2024 замест «Літбір» мясцовыя ўлады правялі харч-фэст. Больш навінаў чакайце ад маіх калегаў у вечаровым эфіры «Белсато». Заклікаю ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».